Больш за 60 графічных работ розных перыядаў ад 50-х гадоў мінулага стагоддзя да малюнкаў 2019 года. Выстава прысвечана 97-годдзю народнага мастака Беларусі, і некаторыя яго творы дагэтуль ніколі не бачылі свет і захоўваліся выключна ў майстэрні Леніда Дмітрыевіча. В них можно проследить становление художника, как менялся его почерк со временем, какими он пользовался приемами в изготовлении работ своих. Это действительно уникальная, очень интересная выставка для познания вот творческого пути мастера. Сярод прадстаўлены графікі некалькі тэматычных серый. Гэта і эскізы з вандровак на поўнач, на востраў Калгуеў і новую зямлю, пасля якіх майстар змяніў творчую манеру, і кветкі, адна з апошніх работ якраз нацюрморт. Ёсць і серыя партрэтаў вучні і настаўнікі, калегі і блізкія народнага мастака. Он никогда не фиксирует вот как в наброске, вот какой-то карикатуру, или он ищет образ всегда, поскольку все, кого он рисует, должны ему как-то быть близки и интересны. Тут очень много историй нашей семьи. Это такая документальная история жизни художника. Уже сёння 4 сакавіка тут у галерэі адкрыецца выстава аб жанчынах і аб вясне, дзе будуць прадстаўлены жывапісныя творы мастака. На іх жанчыны, што натхняюць майстра. А наведаць абедзве экспазіцыі можна да 19 красавіка.